Любовь или нет, я не знаю. Только знаю, в далеком краю я чую полянку лесную и черемуху в белом цвету. Віктар Валяр'янавіч Нядзвецкі жыве, як спявае, і спявае, як жыве. У вёсцы Томкавічы Дзяржынскага раёна. Віктар Валяр'янавіч працуе ў калгасе «Праўда Агра». Ён загадчык рамонтнай майстэрні. Адказвае за сельгастэхніку. Зараз Віктар Валяр'янавіч едзе на поле. Там ідзе збор і пагрузка саломы пасля уборкі збожжа. Сейчас хорошо, сразу прессуют, сразу свозят, убираются поля. А я еще когда начинал работать, так волокуши мы стягивали, потом стоги складывали. Очень трудоемкий был процесс. Сейчас быстро. Трэба спяшацца, пакуль стаіць сонечнае сухое надвор'е. Нішто ў гэты момант не павінна зламацца. На рахунку калгаснікаў кожная хвіліна. Загадчык майстэрні сочыць за кожным рухам трактара, прыслухоўваецца да кожнага гуку рухавіка. Пераканаўшыся, што ўсё ў парадку, Віктар Валяр'янавіч садзіцца ў новую Ніву і зноў адпраўляецца ў дарогу. Лишь на тебе лежит вина, любимая, как ты смогла, как ты смогла, разбила сердце у меня. Віктар Нядзвецкі ўсё жыццё працуе ў калгасе. Пачынаў звычайным аўтамеханікам пасля тэхнікума. А зараз ён адказвае за працу дзясяткаў сельгасагрэгатаў. Загрузчыкі насення, падсцілачныя, раскідвальнікі угнаенняў і кармоў. Я работал с 2007 по 2014 год заместителем директора на Фанипольском ремонтно-механическом заводе. У меня появился опыт изготовления различных, скажем так, конструкций, там, узлов, рогатов. И вот мы набрали станков в колхоз, и после этого стали делать сами для себя некоторую технику. Копировать и делать, чтобы не покупать, а меньше затраты, экономить колхозные средства. Паша, помнишь, в прошлом году редуктор этот зернового элеватора? Да. Надо обращать внимание на него, потому что это слабый узел в этом агрегате. Да. А сейчас нормально все? Да, сейчас нормально. Установили новый. И ни цепь, не прыгает, ничего, Нет, да? нет. Все аккуратно, звездочки, все. Ну, пока да. Ясно. Ну вот, Паша, надо на это особо обращать внимание. Хорошо. Кожны дзень з яго аўтапарка выязджае каля 40 трактароў і камбайнаў. Больш за 5000 гектараў палёў патрабуюць апрацоўкі. Віктар Валяр'янавіч зранку і да вечара, і з вечара да ранку перажывае за кожны вузел. Володя, заведи, я посмотрю. Я сначала научился на гармошке играть. Это где-то 70, наверное, третий, 74 год. А потом был в клубе, привезли аккордеон. Вот я научился на аккордеоне. Ну и по сей день играю на аккордеоне. Нот, правда, не знаю, сразу говорю. Играю по слуху. Ну, вот отсюда и пение мое пошло. Я начал выступать, если так, с 75-го года где-то в хозяйстве не было тогда еще никакого коллектива. Просто мы пели на сцене, собирались. Потом я женился в 79 году. Жена у меня в коллективе была, еще Боровичанки не было. Боровичанка гораздо позже, в 80-х годах появилась. Ну, коллектив был большой у нас, наверное, я не знаю сколько, человек 28 было. Сейчас, правда, осталось поменьше, но уже костяк такой стабильный. Тут у аграгарадку Томкавічы стаіць і глядзіць на калгасныя палі старэнькі, але адрамантаваны клуб. У гэтым клубе больш за 40 гадоў запар збіраюцца творчыя вяскоўцы, народны калектыў «Баравічанка». Збіраюцца і спяваюць два разы на тыдзень. У складзе ансамбля і Віктор Нядзвецкі. Ён спявае, як чуе і як умее. Ніхто і ніколі нотнай грамаце яго не вучыў. Голас у Віктора Нядзвецкага ад маці, а ў маці ад дзеда. Так і пайшло, так і паехала. Вышиты сорочки, ворот нараспашку. Выйдите не вечер, погулять в луга. Там, где крик сорочки, где на мокрой пашне, зори словно свечи, дымки берега. Тут на рэпетыцыі прысутнічае яшчэ адзін супрацоўнік калгаса «Праўда Агра» Святлана Уладзіміраўна Мешыч. Яна таксама спявае ў складзе народнага калектыва «Баравічанка». Нет, похоже, да. Очень. Родная мать. Дальше я запеваю. Ну давайте, я же запеваю. Конечно, да. Вспоминаем, да? Хорошо. Летела Вясюля и стала кувати, а то не зязюля, то родная мать, а то не зязюля, то родная мать. Сёння у баравічан і баравічанак адказная рэпетыцыя, генеральная. Вечарам іх чакае канцэрт у суседняй вёсцы. Няхай сабе і невялікі, аднак для артыста не бывае канцэртаў вялікіх або невялікіх. Ёсць глядач, і песня будзе. А для шчасця мне патрэбны родны край, родны дом, Бог у сэрцы, сонца ў небе і сланечнік пад акном. Хай змывае пыл дарожны цёплы дождж, а відаць нас чужая, і ўсё ж я трымаюся за гэты мілы кут. Недазвольна і шчасліва, толькі тут. Когда весна придет, не знаю, пройдут дожди, сойдут снега, но ты мне улица родная и в непогоду дорога. Но ты мне улица родная и в непогоду дорога. Святлана Уладзіміраўна Мешыч працуе ў калгасе «Праўда Агра» лабарантам. Яна робіць біяхімічны аналіз малака. Здаецца, праца не цяжкая і не пыльная, аднак адказнасці хапае. У гэтым калгасе яна працуе з 1979 года. Прыйшла па размеркаванні адразу пасля заканчэння Віцебскага ветэрынарнага інстытута. Просыпаюсь я 5:30. 6:15 где-то я выезжаю сюда на работу, потому что 6:30 уже приезжает молоковоз, и я должна его отправить на Минск к 8 часам, чтобы поступило молоко на молочный завод. Мы приступаем к определению антибиотиков в молоке. У маленькай, утульнай і чыстай лабараторыі Святлана Уладзіміраўна зусім адна. Хутка, але без спешцы, адпрацаванымі да аўтаматызму рухамі яна спраўляецца з прыборамі і рэактывамі. Вот это надо снимать, выключать. И продолжаю тут. Лоўка адкрывае і закрывае цэнтрыфугу, ставіць і дастае прабіркі, дабаўляючы той ці іншы хімічны прэпарат. Праца патрабуе вялікай уважлівасці і сканцэнтраванасці. На тесте все полоски присутствуют. Значит, молоко без антибиотика. А сейчас смотрим, какая жирность молока, отправляемая государству. Мама моя пела, она с 30-го года. Ну, сейчас уже ее, конечно, нету. Но все равно что-то передалось мне от ее. И вот у меня и сын один, и второй поет. Дочка нет, а мы вот втроем остались голосистые. Участвовали в Боровичанке раньше, и дети мои, сын один и второй. На малочна-таварнай ферме «Баравікі-2», дзе працуе Святлана Мешыч, 500 кароў пераважна чорнапярэстай пароды. Святлана Уладзіміровна тры разы на дзень правярае кожную новую партыю малака на тлустасць, шчыльнасць, чысціню, кіслотнасць, тэмпературу, бялок, наяўнасць антыбіётыка, саматычных клетак. Менавіта гэтыя паказчыкі вызначаюць сорт малака экстра, вышэйшы або першы. Святлана Уладзіміровна разумее, што ў залежнасці ад таго, якая будзе сортнасць, такая атрымаецца закупачная цана, а гэта напрамую ўплывае на бюджэт гаспадаркі і на заробкі калгаснікаў. Праца выканана бездакорна, і Святлана Уладзіміровна зноў спяшаецца ў клуб. Сёння яна і ўдзельнікі народнага калектыву «Баравічанка» выступаюць з песнямі для вяскоўцаў аграгарадка Грышын. Ай, когда была молодая, мне в окошко светила луна. Появилась прядка седая, и луна мне теперь не нужна. Появилась прядка седая, и луна мне теперь не нужна. За этим серым зданием клуб идет, а там дальше. Вот, они тут даже уже тут разворачиваются. Председатель сельского совета ждет нас. Красота. Сделано все. И березочка еще есть. Ясне, де ти народився, матулину пісню почув, хрестився, мой жалівся, спяшаєш сюди гадостю. Соловка тут звонко спяває, тут добрые люди живуть, над хатами бусел лятає, святом наповняє душу. Родима, родима, у свете родина, завсёды тобой гонорюсь. Криница святая, ведь недорогая, родима моя Беларусь. Наш дом культуры з'яўляецца такой самай галоўнай базай, галоўным домам, куды збіраюцца ўсе людзі, каб адпачыць, каб падзяліцца сваімі ўсімі там помысламі, домысламі, рэцэптамі і заўсёды паспяваць песні і працягнуць сваё жыццё. Агеньчык ёсць у сэрцы і ў вачах. Праз цемру і туманы скрозь, што асвятляе шлях. У кожнага мястэчка ёсць, куды душа імкнецца. І што в жыцці Не адбылось, яно не прадаецца. Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца, куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца, не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца, куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Давайте начнем с костров. Костры горят далекие. Все как положено. Все, пожалуйста, Анатолий, включай фонограмму. Костры горят далекие, кто в реке купается, а парень с милой девушкой на лавочке прощается. Мы тоже не прекрасные, но очень подходящие. Быть может, не прекрасные, но очень подходящие. Скажите, пожалуйста, вам комфортно? Да. Или немножко сделать немножко громче? Немножко громче. Немножко громче, да? Хорошо. Анатолий, пожалуйста, сделайте немножко так, чтобы было по звучке нормальное звучание, чтобы они слышали фонограмму хорошо. У доме культуры горада Фаніпаль часта можна сустрэць Веру Паўлаўну Досіну і яе сябровак з ансамбля «Мядовіца». Яны спяваюць і разам, і паасобку. Тополя, тополя, беспокойной весной вы шумите листвой. Тополя, тополя, и не спится вам вместе со мной. Чтобы прожить, спеть и все успеть, конечно же, это любить жизнь. Любить ее и любить то, чем занимается каждый из нас. Если я люблю свою профессию, если я люблю этих женщин, я люблю их слушать, или вот как они любят петь, они живут этим. И они успевают. Они успевают и на огороде поработать, и на даче. Они успевают и на работе, если кто-то работает. Они летят сюда с большим удовольствием, потому что это счастье получать удовольствие от того, что ты умеешь очень красиво делать. Кто-то делится новой радостью, и болезни обходят из зависти. Пусть сбывается все, пусть сбывается, и душа не болит и не мается. Чесночок ты мой, на чем тебя выкапывать? Ну, что тут у нас выросло-то? Вера Паўлаўна Досіна – ветэран працы. Пачынала працоўны шлях у металаграфічнай лабараторыі мінскага завода «Калібр» у якасці кантралёра па цвёрдасці металу. Зараз на заслужаным адпачынку. Аднак спявала заўсёды, колькі сябе памятае. Добра спявалі яе маць і бацька. Сёння Веру Паўлаўну запрашаюць і на вясковыя, і на гарадскія канцэрты. Вольны час яна праводзіць на дачы. На агародзе у яе атрымліваюцца самыя лепшыя рэпетыцыі. У нас в переулке над самой рекой, опа, жил парень вихрастый и очень смешной. Сидел под окошком до самой зари, о, как долго сидит. И песенки мне, как ромашки, дарил. Вера Паўлаўна Досіна нарадзілася ў Расіі, у Ніжагародскай вобласці, у горадзе Дзяржынск. Працавала там машыністкай у навукова-даследчым хіміка-тэхналагічным інстытуце. У 19 гадоў пераехала ў Беларусь і трапіла ўжо ў беларускі Дзяржынск. Тут выйшла замуж і уладкавалася спачатку на завод, а потым у 1984 годзе на бройлерную птушкафабрыку. Я вот вспоминаю, когда я первый раз принимала маленьких цыплят, такие ящички, мы их пересчитывали. Боже, такие пушистенькие желтые комочки. И мне вот почему-то вот первое мое вот такое вот ощущение, от них пахло пирожным. Вот пахнет от них пирожным, и все. Ну вот мы получали суточных цыплят, вручную их кормили, поили. Там такие специальные вакуумные такие поилочки и такие кормушки. У 80-е гады гэтае прадпрыемства лічылася адным з лепшых у БССР. У Фаніпалі за кошт фабрыкі будаваліся кватэры для маладых рабочых, дзіцячы садок, клуб. Пачалі гуртавацца спартыўныя секцыі і мастацкія калектывы. Пакуль не разваліўся Савецкі Саюз. Праца на птушкафабрыцы потым выратавала сям'ю Досіных у галодныя 90-е гады. Вера Павловна успамінае, што ў савецкія часы яе прафесія называлася птушніца, потым птушкавод, а потым аператар механізаваных ферм. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. Най-на-най, на-на-на-на-най-на, най-на-най, на-на-на-на. Вера Павловна Досіна сваю працу на дзяржынскай бройлернай птушкафабрыцы успамінае з цеплынёй. Кажа, што менавіта там прыкмецілі яе вакальныя здольнасці і запрасілі ў мясцовы ансамбль. З той пары і пачалося канцэртнае жыццё. Я дебютировала песней «Ты приехал, значит, там в нашем доме столько света и тепла. Ты приехал, значит, я не зря ждала». Вот этой песней, ну, конечно, комплиментов и аплодисментов мне там от начальства до простого рабочего все говорили: «Вера, ты нас шокировала». Очень жаль, что случилось так, гонит осень вдаль журавлей косяк, четырем ветрам грусть печаль отдам, не вернется вновь это лето к нам, не вернется вновь, не вернется вновь, не вернется вновь это лето к нам. Вера Павловна вырасла на берагах моцнай і прыгожай рускай ракі Волга. І вось гэты моцны рускі і прыгожы волжскі характар не дазволіў ёй зламацца, а дазволіў застацца чалавекам. Не прожить нам в мире этом без потерь, без потерь. Не уйдет, казалось, лето, не уйдет, казалось, лето. А теперь листья желтые над городом кружатся, тихим шорохом нам под ноги ложатся. И от осени не спрятаться, не скрыться. Листья желтые, скажите, что вам снится. Листья желтые над городом кружатся, тихим шорохом нам под ноги ложатся. И от осени не спрятаться, не скрыться. Листья желтые, скажите, что